Мы называем яго паўстаннем Кастуся Каліноўскага, палякі студзеньскім паўстаннем, расійскія гісторыкі другім польскім мяцяжом. Гэта падзея была самым буйным узброеным паўстаннем на тэрыторыі Беларусі і самым трагічным. Але ў нашых школах пра яго гавораць па-ранейшаму катастрафічна мала, як і пра любыя іншыя памкненні да свабоды. Каб не тое паўстанне, магчыма, не было б на мапе такой краіны, як Беларусь. Сцісла распавядаем асноўныя факты. Прычыны. Рэч Паспалітую абодвух народаў, краіну, часткай якой з'яўлялася і сучасная Беларусь, падзялілі паміж сабой манархіі Расіі, Прусіі і Аўстрыі ў 1795 годзе. На землях, якія дышлі да Расіі, жыць стала значна горш. Шляхта была пазбаўленая шмат такіх правоў і самастойнасці, а сяляне не маглі больш трываць свайго нявольніцкага стану. Незадаволенасць царом расла па ўсёй Расіі, якая да гэтага толькі што прайграла Крымскую вайну і паказала сваю слабасць. У 1861 годзе ў Расіі было прынятае рашэнне аб скасаванні прыходнага права, але ўмовы для сялянаў былі вельмі хітрымі. Яны, хоць больш не лічыліся нявольнікамі, па-ранейшаму былі абавязаныя бясплатна працаваць на паноў альбо плаціць за магчымасць карыстацца зямлёй. І сяляне былі раз'юшаныя. Шляхта вырашыла аб'яднацца сіламі з сялянамі дзеля аднаўлення сваёй дзяржавы і лепшага жыцця для жыхароў нашых земляў. І пачала змагацца за сімпатыі народа. Сялянства з'яўлялася найбольш масавай групай насельніцтва, таму як для беларускай шляхты, так і для цара было важна займець іх падтрымку. Каліноўскі бачыў у сялянах галоўны рухавік паўстання. Менавіта для іх пад псеўданімам Яська гаспадар з-пад Вільні напісаў 7 выданняў газеты «Мужыцкая праўда». 8 не пабачыў свет. Каліноўскі, сын беззямельнага шляхціча, дамагаўся поўнага вызвалення сялян разам з зямлёй, на якой яны працуюць. Але такі падыход лічыўся надта радыкальным і не пасаваў буйной польскай шляхце, якая збольшага хацела вярнуць сабе страчаны статус кіраўнікоў дзяржавы. Пра канфлікт Каліноўскага з польскай шляхты будзе далей. Дзякуючы ўмелай агітацыі Каліноўскага да паўстання сапраўды пачалі далучацца сяляне, найбольш актыўна ў гарадзенскай губерні, адкуль паходзіў Каліноўскі, а таксама на тэрыторыі сучаснай Літвы. Значна менш сялян адгукнуліся на заклік Каліноўскага на ўсходзе Беларусі, на што моцна паўплывала расійская праваслаўная царква. Менавіта расійская царква была галоўным інструментам кантролю над беларускай вёскай для царскіх уладаў. І хаця сяляне ўпершыню пачулі пра тое, што яны і ёсць паўнавартаснымі ўладарамі сваёй краіны ад паўстанцаў, у царкве сялянам хлусілі, што паўстанцы насамрэч хочуць летняе аднаўленне прыгоднага права, жахлівая перспектыва для любога селяніна. Страх і падман заўсёды былі улюбёнымі метадамі расійскага кіравання. Прапаганда аказалася досыць эфектыўнай. Чым далей на ўсход Беларусі, тым больш варожым было стаўленне сялян да паўстання. Расейцы арганізоўвалі і так званыя атрады самаабароны з сялян, якія мусілі ахоўваць вёску ад бандытаў і здаваць уладам падазроных асоб. Выклікі паўстанцаў. Апроч расійскай прапаганды і катастрафічнага недахопу зброі, паўстанню найбольш заміналі процістаянні паміж самімі паўстанцамі. Агулам, у паўстанні 1863-64 гадоў удзельнічалі 3 партыі – белыя, правыя чырвоныя і левыя або радыкальныя чырвоныя. Першыя, белыя, хацелі далучыць былое Вялікае княства Літоўскае да царства польскага і дамагчыся ягонай аўтаноміі дыпламатычнымі перамовамі і гаспадарчымі захадамі. Другія дамагаліся стварэння незалежнай Польшчы ў межах 1772 году і гатовыя былі ваяваць. Трэція, да якіх належаў Кастусь Каліноўскі, хацелі вызваліць сялянаў і аднавіць незалежнае ставанне гістарычнай Літвы, то бок цяперашняй Беларусі, таксама са зброяй у руках. Восенню 61 году ў Вільні для арганізацыі кіравання будучым паўстаннем быў створаны камітэт руху. Праз год пераўтвораны ў літоўскі правінцыйны камітэт, лідарам якога стаў Кастусь Каліноўскі. Тады ж у Варшаве быў закладзены цэнтральны нацыянальны камітэт. З гэтага часу пачынаецца процістаянне Каліноўскага з Варшавай. Прычыны дзве. Каліноўскі адмаўляецца прызнаваць вяршэнства Варшавы ў кіраванні паўстаннем і дамагаецца поўнай незалежнасці тэрыторыі ВКЛ ад Варшавы ў выпадку перамогі. Першы сапраўдны канфлікт узнік у восень 62 года. Варшава, не параіўшыся з Вільняй, падпарадкавала сабе беластоцкую паўстанцкую арганізацыю. Каліноўскі быў раз'юшаны. У выніку перамоваў Варшава вярнула Беласточчыну, але роўнасці Варшавы і Вільні не прызнала,
А нават пачала паўстанне 22 студзеня 1863 года без узгаднення з Вільняй. Каліноўскі гэты крок асудзіў, казаў пра негатоўнасць атрадаў на Літве і Беларусі. Па праўдзе, і на тэрыторыі Польшчы паўстанне яшчэ не было падрыхтаванае, але царскія ўлады абвясцілі рэкруцкі набор. І варшаўскія кіраўнікі паўстання спалохаліся, што набор забярэ большасць мужчынаў і паўстанне стане ўвогуле немагчымым. Тады Каліноўскі таксама робіць ход канём і стварае часовы ўрад Літвы і Беларусі. Варшава ў шоку, што за самаволка і незалежнасць. У выніку інтрыгаў Варшава часовы ўрад Літвы і Беларусі ліквідуе, стварае аддзел кіравання правінцыямі Літвы, а Каліноўскага змушаюць перадаць гэтаму аддзелу пячатку, дакументы, перапіску і грошы, паграджаючы выдаць ягоных паплечнікаў царскім уладам. Вось такія вось варшаўскія партнёры. Але Каліноўскі быў надта ўплывовым для паўстанцаў чалавекам, каб проста так выкінуць яго з кіраўніцтва. У сакавіку белыя прызначаюць яго на пасаду гарадзенскага вайсковага камісара. Каліноўскі ізноў на вышыні і робіць чарговы гістарычны крок. Выдае загад аб сваім заступленні на пасаду па-беларуску. Гэта першы дакумент, выдадзены на нашай мове, пасля таго, як Рэч Паспалітая увяла забарону на выкарыстанне беларускай у дакументах у 1696 годзе. Вайсковыя аддзелы паўстанцаў на Горадзеншчыне былі самымі баяздольнымі. Менавіта на Горадзеншчыне ў часы кіравання Каліноўскага адбылася славутая, пераможная для паўстанцаў бітва пад Мілавідамі. Варшава ўражаная. У дзень Канстытуцыі 3 траўня варшаўскі ўрад выдае па-беларуску дакумент, у якім заклікае, увага, братоў беларусаў дапамагчы Польшчы і абяцае ім зямлю без паншчыны і чыншаў. У чэрвені 63-га Каліноўскі ў Вільні ўзначальвае аддзел кіраваннем правінцыямі Літвы, той самы, адкуль яго выкінулі ў лютым. А яшчэ праз пару тыдняў Варшава выдае статут, дзе нарэшце прызнае роўнасць Вільні і Варшавы. З таго часу і да канца паўстання Каліноўскі дзейнічаў як лідар самастойнай дзяржавы Літвы і Беларусі, былога ВКЛ. Яго ўладу прызнавалі ўсе цывільныя і вайсковыя паўстанцкія адміністрацыі ў ваяводствах і паветах. Хада паўстання. Ваенныя сілы паўстанцаў на тэрыторыі ВКЛ царскія ўлады ацэньвалі на прыблізна 70 000 чалавек, траціна ад агульнай колькасці ўсіх удзельнікаў. Паўстанцкія атрады здолелі правесці на Беларусі і Літве 237 баёў з царскімі карнікамі. На пачатку паўстанне было досыць паспяховым, але праз 1,5 гады баёў восень 1863 года у літоўска-беларускіх губернях яно было практычна задушана. І то з асаблівай жорсткасцю. На Літве за гэта адказваў Міхал Мурав'ёў-Вешацель. Узімку арыштавалі ўсіх значных кіраўнікоў паўстання, у тым ліку Кастуся Каліноўскага. Некалькі сотняў паўстанцаў былі павешаныя, больш за 10 000 сасланыя ў Сібір. Мястэчкі, якія дапамагалі паўстанцам, былі знішчаныя, а гарады пабольш страцілі свае прывілеі і прыйшлі ў заняпад. Але, незважаючы на наступную русіфікацыю і рэпрэсій, большасць даследчыкаў лічыць паўстанне пазітыўным і непазбежным крокам для таго часу. Памяць пра паўстанне падпітвала патрыятычны настрой насельніцтва, і праз паўстагоддзі Беларусь урэшце рэшт упершыню атрымала сапраўдную незалежнасць. Прыгадаем напрыканцы пароль паўстанцаў. Каго любіш? Беларусь. То ўзаемна. Каго любіш? Я єдиную, а ти моцна, так, безмерна. Жыве яна, не загіну я. Любіш Беларусь, то ўзаемна. Каго любіш? Я єдиную, а ти моцна, так, безмерна. Жыве яна, не загіну я. Любіш Беларусь. Доўга маўчаў, каб прамовіць нарэшце, ходзя трываць наперад праўду рэшце. Зрэшты чакалі на гэта мы працяглы час, не скарылі нас на ўласны крочым парнас. І падчас бойкі зброя ляціць высока, ніякіх астрогаў не баіцца сокал ніколі. Мы ідзем даволі па полі без болю, мы не зважаем на тое, што іх значна болей бой. Будзе, ведайце, добрыя людзі, мы не хочам крыві, проста дыхаць на поўныя грудзі. Ляціць пагоня, яе не стрымаць ужо,
нам хопіць няволі, который год пайшоў. Тут наша зямля, яйчына, гэта тая прычына, чаму гінем, але перамагаем. І такім чынам нашыя сэрцы, як агонь вялікай свяцільні, кропка. Яська гаспадар з-пад Вільні. Каго любіш, яе адзіную, а ці моцна, так, безмерна, жыве яна, не загіну я. Любіш Беларусь, то узаемна. Каго любіш, яе адзіную, а ці моцна, так, безмерна, жыве яна, не загіну я. Любіш Беларусь, то узаемна. Акупацыя цягнецца ўжо сотні гадоў. Напагатоў будь выйсці за сваіх дзядоў. І зноў братоў ды сёстраў тысячы хочуць вострымі крэмнямі гісторыю высекчы тую, дзе мы валодаем сапраўдным сваім, за праўду стаім. Ты бачыш той дым густы, а значыць полымя будзе праз момант. Лісты ідуць і даводзяць сістэму да комы. І хто мы, вядома, мы дома, і з дома нават не перашкода, бо коды ў галовах у домах. Літары пішуць прысягу о святы народзе. Бачыш, браця, нас яднаюць гады і стагоддзі. Так ідзем у грамадзе штодзень да мэты бліжэй. Я бачу чорны цень, але ён становіцца менш. Святло выходзіць з сутарэнняў, па-над намі плыве. Пакуль жывыя мы, яна таксама жыве. Каго любіш, яе адзіную, а ці моцна, так, безмерна, жыве яна, не загіну я. Любіш Беларусь, то узаемна. Каго любіш, яе адзіную, а ці моцна, так, безмерна, жыве яна, не загіну я. Любіш Беларусь, то узаемна.